Зимовы характар надвор'я яшчэ вернецца. Напрыканцы тыдня холодное паветра паўночных шырот прынясе адчувальнае пахаладанне. Магчымы кароткачасовыя ападкі, у асноўным мокры снег. У дзённыя гадзіны на гэтым тыдні ад 2 до 8 градусаў цяпла. Павышаны для гэтага перыяду тэмпературны рэжым захаваецца толькі да пятніцы. Месцамі можа зноў з'явіцца снежнае покрыва. Начиная с пятницы, в атмосфере произойдет уже перезагрузка, и через нашу территорию начнут проходить такие более активные атмосферные фронты с севера, и вслед за ними будет на нашу территорию затекать более холодные воздушные массы, и существенно похолодает, и в выходные дни к нам уже придет такой зимний характер погоды. Зимовы характар надвор'я захаваецца і ў пачатку наступнага тыдня. Сярэдняя тэмпература чакаецца на 1-3 градусы ніжэй за норму. У большасці раёнаў таўшчыня снегу складзе 1-5 сантыметраў.